Селянска-фермерская гаспадарка «Синяя птица» – одна з самых вялікіх і старэйшых у Беларусі плантацый буякоў. На агульнай плошчы ў 150 гектараў тут вырошчваюць больш за 10 высокапрадукцыйных гатункаў гэтай ягады, у асноўным амерыканскай селекцыі. Ураджайнасць летась дасягала 10 тонн з гектара. Сёлета тут таксама разлічваюць на добры ураджай. Калі будзе хорошая погода, сонце будзе і ночі цёплыя, то мы урожай зберем, і мы думаем атрымаць у тым годзе больш, чым у тым было. Ягоды эти, которые мы собираем, идут сегодня на рынок Беларуси и частично на рынок России. Думаем, что у нас повинна атрымацца поставка ягод не в этом году и не в тым, что придя, а может гадать праз 2-3 поставку у Испанию, потому что Испания в этот час уже ягоды голубихи немає, а люди її люблять. На пачатку года у гэтай гаспадарцы быў адкрыты філіял кафедры біятэхналогіі Палескага дзяржаўнага універсітэта. І зараз падчас летняй школы аграбізнесу студэнты адразу 3 факультэтаў біятэхналагічнага, інжынернага, а таксама факультэта эканомікі і фінансаў праходзяць тут адукацыйны і практычны курс прадпрымальніцкай дзейнасці. Наши биотехнологи здесь могут заниматься различными вопросами по развитию именно ягодоводства. Здесь и физиологические аспекты развития растений, и вопросы питания растений, вопросы размножения растений и многое другое. Наш инженерный факультет занимается вопросами именно переработки продукции, которая хранение продукции, транспортировка, охлаждение и другие аспекты. Наша же экономическая часть – это разработка различных моделей бизнеса, различных подходов. Сёлета ў летняй школе аграбізнесу каля 30 удзельнікаў. Студэнты пасяліліся ў інтэрнаце. Акрамя заняткаў, для іх таксама запланаваны спартыўныя і забаўляльныя мерапрыемствы. Жадаючыя могуць таксама зарабіць грошы на зборы ягад. Але галоўная мэта, чаму усе яны вырашылі правесці гэтыя 2 тыдні тут, гэта атрыманне каштоўнага вопыту і практычных ведаў. Я как будущий специалист, для меня это очень интересно, и данное фермерское хозяйство предоставляет невероятную возможность получить такой опыт. Опыт касательно выращивания голубики, ее ухода и дальнейшего получения ягод. Сейчас у нас есть большая возможность применить свои знания, получить навыки и умения. Поскольку это очень, я считаю, перспективная отрасль для будущего, особенно для Беларуси. Есть возможность развиваться и дальше в будущем работать как-то в этой сфере. Быть опытным специалистом и конкурентоспособным. Ягадаводства, у тым ліку і вырошчванне буякоў, справа перспектыўная. Гэта галіна зараз актыўна развіваецца па ўсёй краіне. Таму і летнюю школу аграбізнесу, якая можа стаць добрай кузняй кадраў, плануецца праводзіць штогадова. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Міклай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».